мы будем разом учиться размаўляць на роднай мове. Каб пазбегнуць адказнасці, мала добра бегчы. Адказнасць, ответственность. Патрэбна, нужна. Каб несці адказнасць, мала мець моцныя плечы і рукі. Патрэбны розум. Не перакладайце адказнасць на іншых, калі жадаеце, каб перамога дасталася вам аднаму. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.